За мінулыя выхадныя дні ў выніку 3 дарожна-транспартных здарэнняў траўмаваны 4 чалавекі. Паводле папярэдняй інфармацыі, у Баранавічах на вуліцы Чарнышыўскага 21-гадовы мясцовы жыхар здзейсніў наезд на 57-гадовага мужчыну, які пераходзіў дарогу праз нерэгулюемы пешаходны пераход. Пацярпелы шпіталізаваны. У аграгарадку Альшаны Столінскага раёна 25-гадовы вадзіцель ВАЗ, калі выязджаў на дарогу, не ўпэўніўся ў бяспецы руху і сутыкнуўся з аўтамабілем БМВ, які рухаўся ў спадарожным накірунку. Вадзіцель ВАЗа шпіталізаваны з траўмамі. Таксама выяўлена, што ён не меў вадзіцельскага пасведчання. У Івановскім раёне на аўтадарозе Ляхавічы да Стоева 23-гадовая вадзіцель Рэно выехала на паласу сустрэчнага руху і сутыкнулася з Фіятам пад кіраўніцтвам 62-гадовай жыхаркі вёсцы Моладава. В результате дорожно-транспортного происшествия обе женщины-водители с травмами различной степени тяжести госпитализированы в медицинское учреждение. Установлено, что девушка-водитель автомобиля марки «Рено» получила водительское удостоверение в апреле текущего года. По факту ДТП проводится проверка. Супрацоўнікамі МНС за выхадныя ў вобласці зафіксавана 6 пажараў. Агню знішчана 3 пабудовы, яшчэ 3 будынкі пашкоджаны. Ахвяр няма. У Баранавіцкім раёне 6 чэрвеня ў прамежак часу з 9 гадзін вечара да 12 гадзін ночы адбылося 4 пажары. З агнём змагаліся 11 разлікаў Баранавіцкага раёна і вартавальнікі Карэліцкага Гродзенскай вобласці. Пацярпелых няма. Днем 7 июня поступило сообщение о пожаре в жилом доме в деревне Каменица-Жировецкая Брестского района по улице Советской. В результате пожара огнем повреждена кровля, перекрытие и имущество в доме. Причина пожара устанавливается. У Ленінскі раённы аддзел унутраных спраў паступіў зварот брастаўчаніна 1971 года нараджэння, прапажы вялікай сумы грошаў з асабістага хатняга сейфа. Гаспадар не далічыўся грошаў пасля візіту 29-гадовага прыяцеля, з якім распіваў алкагольныя напоі. На месца здарэння адразу выехалі праваахоўнікі. Вот здесь ключ сейфа лежал, он прекрасно это все знал. И вот у меня вот здесь был монтирован сейф. Вот, вот и сейф. Упаковочки долларов по 10 тысяч. По 10 тысяч было. И еще было у меня в разнобой. В ходе оперативно-розыскных мероприятий было установлен данный гражданин и задержан. Но, к сожалению, была изъята только часть суммы у его приятельницы. Остальные денежные средства мужчина потратил на игру в казино. За частку скрадзеных грошаў мужчына таксама набыў ювелірнае ўпрыгожванне, якое падарыў той жа самай сяброўцы. Злачынец затрыманы.